Падчас Вялікага посту 4 нядзелі запар у храмах Божых адбываецца незвычайнае вячэрняе богаслужэнне. Яно называецца пасія. Калі слова пасія перакласці з лацінскай мовы на мову нашу родную беларускую, то атрымаем пакуты, мукі. І нам зразумела, што гэтае богаслужэнне прысвечана апошнім шматпакутным дням, гадзінам, хвілінам і нават імгненням Господа нашага Збавіцеля Ісуса Хрыста. Падчас пасіі на цэнтр храма выносіцца Галгофа, крыж Гасподні. Гучаць шчымлівыя песнапенні, якія так кранаюцца да душы, расчульваюць да слёз. А яшчэ чытаецца святое Слова, Слова Божие, свяшчэннае Пісанне. На першай пасіі мы чуем Евангелие ад Матфея, на другой ад Марка, на трэцяй ад Лукі і на чацвёртай ад Іоанна. Заўсёды, калі вяртаешся дадому пасля храма, адчуваеш на душы спакой, ціхую, святую радасць. І вось аднойчы, калі я вярталася дадому пасля пасіі, у маёй душы нарадзіліся вершаваныя радкі. Імі я і падзялюся з вамі, дарагія сябры. Паглядзіце на крыж, на хрыстовыя раны, колькі ён перамог, колькі ён працярпеў. Ад Матфея, ад Марка, Лукі, Іоанна Слова Божие зараз гучыць у царкве. Праз насмешкі, абразы і допыты, кпіны, праз ганебную смерць пагадзіўся прайсці. Дасканалы, лагодны, бязгрэшны, нявінны, каб сустрэліся мы з ім у вечным жыцці. Так 4 нядзелі вячэрняя служба, пранікнёная, як не заплакаць на ёй, і няхай замілуюцца чулыя душы, і грахі ўсе амыюцца чыстай слязой. Стане ціха наўкола, а ім пераможны звыш ад птушак пачуем, дамоў ідучы, бо заўсёды святы, бессмяротны і моцны, раскрывае абдымкі, каб нас зберагчы.